Сусветная экономика увайшла ў крутое піке. Тое, што эксперты называлі жахлівым сцэнаром, стала рэальнасцю. Пару тыдняў баявых дзеянняў паміж Іранам і ЗША і Ізраілем правялі да блакады Хармузскай пратокі. Гэта галоўная энергетычная артэрыя планеты. Праз яе ідзе пятая частка ўсёй нафты і звадкаванага газу ў свеце. Рэакцыя біржаў была імгненнай. Кошт нафты Brent сягаў $120 за барэль. Але сапраўдны шок перажывае еўрапейскі рынак газу. Пасля ўдараў іранскіх дронаў Катар, ключавы пастаўшчык для Еўропы, цалкам спыніў экспарт. Як вынік, за тыдзень блакітнае паліва ў еўразвязе падаражэла амаль удвая. Аднак праблема не толькі ў глобальнай энергетыцы. Эфект даміно дасягне паліц кожнай крамы. Высокія цэны на рэсурсы наўпрост уплываюць нават на кошт звычайнага хлеба, бо нафта – гэта лагістыка і дастаўка, а газ – гэта аснова для вытворчасці азотных угнаенняў і паліва для прамысловых печаў. Праз затоку ідзе трэць сусветнага экспарту угнаенняў. Іх дэфіцыт ужо адчулі фермеры ад Пакістану да Злучаных Штатаў, што робіць новы віток харчовай інфляцыі ва ўсім свеце непазбежным. То бок прадукты падаражэюць. У гэтым хаосе галоўным бенефіцыярам становіцца Масква. Пакуль Захад спрабуе суцішыць паніку, Вашынгтон вымушаны ісці на саступкі і здымаць санкцыі з расійскіх пасярэднікаў. Упершыню ў гісторыі нафта Уралс каштуе даражэй за эталонную Brent. Гэтыя звышпрыбыткі дазваляюць Крамлю бесперашкодна фінансаваць вайну ва ўкраіне, пакуль рэсурсы і ўвага ЗША распыляюцца на Блізкі ўсход. Для Еўропы гэты крызіс – момант ісціны. Стала відавочна, энергетычная незалежнасць немагчымая без поўнай адмовы ад імпартнай сыравіны. Энергетычная незалежнасць немагчымая без поўнай адмовы ад імпартнай сыравіны. Цяпер пытанне стаіць не проста ў кошце ацяплення, а ў тым, ці вытрымае сусветная фінансавая сістэма маштабны рэсурсны шок. Працытую, сусветная эканоміка ўвайшла ў крутое піке. Ну, глядзіце, пра піке гэта можа ўсё ж такі некае метафора. Перабольшванне такое, ну, рытарычнае. Вось, але ну так адбываецца тое, што ну кошты на нафту яны растуць. Не, яны нават не то, што каб растуць, не толькі растуць, яны як той, я не ведаю, зайка на полі туды-сюды, так скачуць, так? Вось там, таму што, ну, як бы нафтавы рынак гэта рынак спекулянтаў. І там гэтыя скачкі коштаў, яны не маюць ну, такога дачынення прамога да таго, колькі нафты ёсць у свеце, які побыт на нафту ёсць. Яны маюць дачыненне да спекуляцыяў. І калі там Трамп сказаў, мы зараз усе суда правядзем праз Армузскі праліў, кошты знізіліся там. Іран сказаў, мы перакрыем праліў, кошты зноў выраслі. Вось, але, ну, канешне, як бы тренд такі ў асноўным, ён ідзе на падвышэнне коштаў і, ну, відавочна, што нафта, там, бензін, дизель, гэта ўсё, газ, гэта эканоміка, гэта, ну, я не ведаю, гэта як кроў эканомікі і відавочна, што гэта будзе мае дачыненне да ўсёй эканомікі. Ну, чаму гэта пытанне выключна Армузскай пратокі? 25% мне падаецца, толькі ідзе. А ну, астатняе нафта. Ну, вось. Таму адразу вось перакрылі гэтую пратоку, і вось пачалося. Гвалт нейкі. Ну, вось, глядзіце. Не, ну, тут ёсць як бы аб'ектыўнае і суб'ектыўнае. Суб'ектыўнае – гэта тое, што я казаў, гэта рынак спекулянтаў. Ну, ён рэагуе наогул на ўсё там. Ну, таму што, ну, гэта тыя, хто нафтавыя трейдеры, гэта, ну, яны спекулянты і лудаманы. Так, вось. І таму яны там, хтосьці грае на павышэнне, хтосьці на паніжэнне. Вось, але гэта суб'ектыўная такая рэч, спекуляцыя. Але ёсць аб'ектыўная рэч, ўсё ж такі, гэта, ну, рэальна гэта шмат, вось гэтыя 20% міровага рынку нафты, гэта шмат, і больш за ўсё пацерпяць менавіта краіны Азіі у першую чаргу. Ну, таму што у Індыі там ужо праблемы, там на 20 дзён засталося запасаў нафты ўсяго толькі. Вось, у Інданезіі яшчэ большыя, здаецца, праблемы. Там, а што такое? Вось Кітай, які атрымоўваў у тым ліку іранскую нафту, там не шмат, але ўсё ж такі, і асноўная нафта да яго ўсё ж такі шла вось менавіта праз праліў. А што гэтыя краіны? А гэтыя краіны, гэта ж міровая вытворчасць, ну, дакладна ўсяго. Да? І таму гэта адбіваецца можа адбіцца на коштах, ну, літаральна на ўсё.
Нават напрыклад для беларусаў, то бок ці добра я разумею, што калі там недзе ў Інданезіі кошты на нафту вышэйшыя, тое, што вырабляе Інданезія, дасылае нам, каб мы набывалі, яно для нас будзе даражэйшае. Ці гэта не закране Беларусь? Глядзіце, Беларусь гэта можа закрануць бальней, чым іншыя краіны. Ну вось учора, літаральна учора, да, мы ўсе бачым, не ведаю, як усе, але некаторыя з нас глядзяць беларускі тэлевізор і там глядзяць, як тэлевізор радаваўся, што кошты на нафту, значит, кошты на бензін у Еўропе там растуць, як гэта Еўропа перажыве. А ўчора вось Лукашэнку запыталі пра гэта, і Лукашенко быў зусім не рады. Ён адказаў, што ну гэта будуць праблемы, што хтосьці выйграе на кароткім часе. Чаму Беларусь не выйграе? Значит, ну, па-першае, з коштамі. Вось Аб'яднаныя Арабскія Эміраты гэта быў хаб, праз который у Расію спачатку, а потым у Беларусь ішлі імпартныя тавары. Ну, у першую чаргу гэта электроніка і аўтазапчасткі у вялікіх аб'ёмах. То бок Армузскі праліў перакрыты, то бок трэба шукаць новы хаб, трэба шукаць новыя маршруты. Ну вось я чытаў нават, што кошты на электроніку і аўтазапчасткі могуць цягам некалькіх месяцаў, ну калі гэта зацягнецца, вырасці ажно на 20-30%. Ну як бы гэта шмат. Гэта першае, ну гэта непасрэднае вось кошты на паліва. Ну, кошты на паліва, гэта само сабой. Ну, з палівам там можа мы неяк з Расіі дамовімся, будзем купляць танней, там, ну, гэта окей, але вось электроніка і аўтазапчасткі. Другое, вось гэты Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, гэта быў таксама хаб для беларускага экспорту ў краіны Афрыкі і Азіі. І гэта каласальныя аб'ёмы экспорту былі у 24-м годзе. Вось літаральна там толькі за дзень да вайны наш амбасадар у Эміратах пахваліўся, што 3,6 мільярды экспорту было ў Эміраты. Ну, гэта відавочна не ў Эміраты. Ну, па-першае, гэта гіганцкі. Праз Эміраты. Ну, як бы ён ідзе як бы ў Эміраты, але ну відавочна, што гэта не ў Эміраты. Гэта гіганцкі аб'ём рэальна, таму што там, ну, я не ведаю. Якія гэта галіны беларускай? І вось самае галоўнае, да, што ішло ў Эміраты. Першую чаргу ішло беларускае паліва. Вось, да, ну, гэта цікава, да, мы прадаем Эміратам, Тулу са сваім самаварам. Мы прадаем Эміратам паліва. Я так разумею, што калі гэта паліва беларускае даходзіла да Эміратаў, оно там рабілася халяль аўтаматычна, і ўжо як эміратскае паліва прадавалася там у краіны усякія ну гэта канешне спекуляцыі, ну але я не бачу ніякіх іншых прычынаў, каб мы прадавалі бензін і дизель у Арабскія Эміраты у такіх гіганцкіх аб'ёмах, да? Вось. Ну і зараз гэтая лавачка-то перакрываецца. Ну таму Лукашенко, вось ён калі запрашаў гэтага іранскага амбасадара, да? Ён же не за Іран перажываў насамрэч, ён за Эміраты хваляваўся. Ён не за тое, што Іран бомбяць, ён за тое, што Іран бомбіць перажываў. Іран бомбіць Эміраты, Іран перакрывае Армузскі праліў. І гэта, ну, гэта вельмі цяжкі удар можа быць па беларускаму экспорту, па беларускай эканоміцы, таму што, ну, па-першае, 3,6 мільярды, гэта гіганцкі аб'ём, рэальна, для Беларусі гіганцкі. У доларах? У доларах, так. Гэта гіганцкі для Беларусі, просто гіганцкі. 6 мільярдаў. 3,6 мільярды, гэта, ну, глядзіце, у нас таваразварот з Расіяй 55 мільярдаў быў. Ну, так гэта з Расіяй, да, а тут вось толькі наш, і гэта таваразварот. Там, ну, там палова дзесьці, гэта беларускі экспорт, а тут толькі ў Эміраты 3,6. І галоўнае, што гэта ж самы даходны беларускі экспорт, гэта ж паліва, гэта ж тое, на чым Лукашенко в асноўным і зарабляе. Але гэта вось Лукашенко. За Лукашенко, ну, ён неяк там дасць рады нешта іншае сабе будзе у свой гаманец дадаваць. Але вось, напрыклад, для простага, як кажуць, на тэлебачанні беларуса, гэта што? Ці адаб'ецца вось гэтая адсутнасць гэтага экспарту у Эміраты на простой беларусцы, якая пойдзе, не ведаю, за ЖКХ плаціць, ці там за дзіцячы садок? Ну, глядзіце, вось я казаў, самы напроставы, да, гэта рост цэн на электроніку і аўтазапчасткі. Ну, гэта вось просто вот самае відавочнае. Што датычыцца да гэтых? Ну, Беларусь губляе вось гэтыя 3,6 мільярды долараў. І гэта менавіта грошы. Ну, як бы, вось, гэта не то, што мы там гандлюем з Расіяй, там, расійскія рублі, гэта вось, гэта долары, гэта вось менавіта вось грошы, якія атрымоўваюць беларускія прадпрыемствы, да?
яны гэтыя грошы там прадаюць на біржы, потым другія прадпрыемствы купляюць, яны могуць купляць імпарт за гэтыя грошы. Ну вось як бы, ну вось уявіце, ось няма гэтых долараў. Сапраўдныя істотныя грошы. Я насамрэч, ну нават не ведаю, дзе зараз гэта можна замяніць, бо ну, з Кітаем мы гандлюем у юанях, з Расіяй мы гандлюем у расійскіх рублях, як бы, а хто яшчэ, дзе яшчэ браць долары, да? І гэта праблема, таму што, ну, тады мы не можам купляць імпорт. Гэта па-першае. А другая праблема, гэта адбіваецца на валютным балансе ў краіне. Ну, то бок, калі там, ну, беларускі рубль, ён, ну, дарэчы, пачаў танець крыху, да, апошнім часам. Але, ну, беларускі рубель умацоўваўся, да, таму што вы, ну, як бы вы атрымоўваеце вось гэтую валюту, яна, попыт на валюту быў ніжэйшы, там прадаеце на біржы, рубль умацоўваецца. Ну, а зараз няма чаго прадаваць на біржы. Ну, як бы, не то, што няма, але, ну, і пойдзе ўніз. Так? Гэта ваш прагноз? Не на конт рубля, ведаеце, я вось зрабіў прагноз пра рубель, што ён будзе 3,5 до конца года. Я ўлічыў амаль усё, абсалютна ўсё ўлічыў у гэтым прагнозе. Я там улічыў, як расійскі рубель рэагуе, кошты на нафту, і якія кошты патрэбны Расіі. Я, робячы гэты прагноз пра долар, я не ўлічыў адну маленечкую дэталь. Я не ўлічыў долар. Таму, ведаеце, ну, я не ведаю, што будзе адбывацца з доларам. Вось. Як бы, ну, у сэнсе, я маю на ўвазе, ну, Трамп можа што-небудзь зрабіць, і долар просто пойдзе ўніз. Наступны твіт, так. А увогуле, ёсць у Беларусі нейкая падушка бяспекі? Так, і падушка бяспекі ёсць, таму такога рэзкага падзення хутчэй за ўсё не будзе. Будзе вось такое плавнае зніжэнне, якое, ну, прынамсі, мы зараз яго і назіраем, яно адбываецца ўжо. Падушка ёсць, она вельмі вялікая, рэкордныя рэзервы. Там па гэтых рэзервах ёсць пытанне, таму што там большая іх частка ў золаце. Вось, а, ну, золата гэта яшчэ трэба прадаць, там, як бы, і калі ты яго прадаеш у вялікіх аб'ёмах, кошты ўніз, кошты ідуць уніз, як бы, таму калі там кажуць, што 8 мільярдаў у нас там залатых рэзерваў, ну гэта такія умоўныя 8 мільярдаў, да, там, як бы, яны, калі вы іх будзеце прадаваць, то яны будуць ужо не 8 мільярдаў. Вось, але, ну, тым не менш, рэзервы ёсць. Там іншая справа, што трэба будзе плаціць па даўгах з гэтых рэзерваў, бо плаціць няма чым. Вось, але, ну, ўсё ж такі, от такога рэзкага падзення, ну, пакуль для гэтага, я б сказаў, няма ніякіх такіх прычынаў для рэзкага падзення, але ёсць прычыны для таго, каб беларускі курс паволі ішоў. А адносна, напрыклад, Расія, якая, ну, таксама Расія прадае газ, нафту Беларусі, зразумела, гэта кошты, якія яны там абмяркоўваюць. А ці уплывае зараз вось гэты канфлікт ізраільска-амерыканска-іранскі і вось гэтая сітуацыя з нафтай на Расію? І ці можа Расія, напрыклад, сказаць, ведаеце, у свеце такая сітуацыя, Беларусь купляць у нас нафту цяпер даражэй, напрыклад. Ну, Расія, канешне, можа, як бы, ну, але гэта вынік палітычных дамоўленасцяў, там, ну, гэта да рынку не мае адносінаў, гэта адносіны паміж Пуцінам і Лукашэнкам. Вось, на Расію гэтыя кошты, ну, як бы, ну, канешне, ўплываюць, да, і, ну, але Расія, ну, так, Расія можа прадаваць і танней Беларусі, калі там яны нейкім чынам дамовяцца, хаця, ну, гледзячы на тое, як Лукашенко учора гэта казаў, нешта не бачна, каб у яго былі перспектывы дамовіцца. Бо ён сказаў, што некаторыя, канешне, могуць выйграць, але вельмі не на доўгі час. Якая какетка. А вось Трамп, я гляджу, днямі на тыдні заявіў, што вайна хутка скончыцца, і пасля гэтага і нафта, і газ зноўку патанеюць. Вось. Але еўрапейскія эксперты лічаць зусім інакш. Ну, глядзіце, тут... Нішто таннець ужо не будзе. Не, ну, калі я вас зразумела, ён сказаў, нафта і кошты ўніз пайшлі. Ён там заўтра скажа, зноў пойдзем на Іран, яно будзе, ну, вось, калібацца, як яны. Не, глядзіце, калі вайна скончыцца, ну, канешне, будзе залежаць ад канфігурацыі заканчэння гэтай вайны, але калі вайна скончыцца, ну, як бы кошты на нафту павінны пайсці ўніз, канешне. Ну, таму што праліў адкрыецца, з чаго ім быць такімі высокімі. Таму што, як я ўжо казаў, няма на рынку дэфіцыта нафты на міравым, так? Як бы зараз міравыя вось гэтыя запасы нафты, яны іх хопіць на тое, каб кампенсаваць поўнае закрыццё гэтага праліву цягам 400 дзён.
Ну, то бок, як бы мы запасы высвабаждаем і ну все окей. Вось. Таму, ну і дарэчы, пра экспертаў я б сказаў, што ну як бы такія вялікія экспертныя, не ведаю, такія салідныя экспертныя канторы, як я маю на ўвазе там Фіч, Сусветны банк, яны нават не мянялі пакуль што сваіх прагнозаў на сярэдні кошт нафты на гэты год. Вось як былі прагнозы напрыканцы таго году, так яны і засталіся. Там у Фітча гэта, здаецца, $63, у Сусветнага банка гэта наогул $55. Это бренд. Ну, так. Вось, таму, ну, то бок, яны пакуль што не бачаць нават ну, аснову, каб мяняць гэты свой прагноз. Таму, ну, я, на жаль, нічога не могу сказаць, калі гэта вайна скончыцца. Яны проста забілі на Трампа. Чуць крыху больш за $80. Учора было 100, здаецца. 100, а сёння вось яшчэ пайшла ўніз. Ну, вось яна так мяняецца ўвесь час, таму... Свет прызвычаіўся. Не, ну я кажу, гэта рынок спекулянтаў. Хтосьці штосьці сказаў, а там, здаецца, што там было? Нейкі востраў Трамп разбамбіў, да? Праз які ідзе вось гэты нафтавы транзіт з Ірану, але не стаў бамбіць нафтавую інфраструктуру. Магчыма, таму цэны, што ён не стаў бамбіць нафтавую інфраструктуру, цэны крыху і знізіліся. Хай бы яны ўжо гулялі ў Твіттары, а не залежыць ад аднаго чалавека. Дзякую вам вялікі, што нам гэта патлумачылі. Я была ўпэўненая, што вось калі нафта ўсё даражэй, тады я з каністры павінна ўжо бегчы, стаяць, і нешта там вось паліва. Кудысьці трэба бегчы. Ты ж ведаеш, жанчына павінна быць... Цябе абы бегчы куды-небудзь. Ай, усё. Але зараз мы з вамі, з нашымі гледачамі ўсё зразумелі. Дзякую вялікі. З намі быў Андрэй Махоўскі,